Хвала Христу, дорогие слухачи и глядачи YouTube-канала Радио Мария. У нас сегодня изноў великая радость, потому что напрочнулася Беларусь. До нас у студию завітаў шановный гость. Я перепрошаю за то, что я зараз спытаю Лады: Ладочка, все добре, пошло в эфир? Так? Файна. Мы ў прамым эфіры, таму вось бачыце, мы яшчэ наладжваем гэтыя нашыя сувязі паміж апаратнай студыяй. І вельмі хочам, каб у вам было добра чуваць і добра нас бачна. І так, прачнулася Беларусь сёння ізноў у прамым відэаэфіры, таму што ў нашу студыю завітаў шаноўны госць, як заўсёды з цікавай тэмай для размовы. І яна будзе не толькі цікавай, але і карыснай, я спадзяюся, для многіх з вас. Вітаем у нашай студыі айца Сергея Трыстеня, пахвалёны Езус Христос. Навеки вечныя. Які сёння прысутнічае у нас у студыі як дырэктар школы сямейнага жыцця. У Мінску. Так, якая месціцца ў Мінску. Сама назва «Школа сямейнага жыцця», яна падаецца такой, неадназначнай, скажем, правда? Таму што мы думаем, для каго гэта будзе навучальная установа, скажем так, для каго гэты курс прадвызначаны? Проста для людзей-сужонкаў або для кагосьці іншага? Заўсёды, калі мы кажам «школа», падразумеваем навучанне, працэс. Вядома, што і школа жыцця, школа у розных аспектах можам узрастаць, вучыцца. І вядома, што ёсць школа сямейнага жыцця. Гэта не зусім навучальная установа, да? Гэта больш як курсы для людзей, которых мы хочам падрыхтаваць не толькі для асабістага сямейнага жыцця, для асабістага вопыту, але таксама такіх людзей, дарадчыкаў, кансультантаў, якія б маглі дапамагаць у парафіях святарам, там, дзе, можа, кампетэнцыі святара не заўсёды могуць яму дапамагчы. Таму вось гэтыя людзі, якія падрыхтаваныя, маюць кампетэнцыі, маюць веды, дапамагаюць святарам і могуць дапамагаць святарам у парафіі, у працы у розным душпастырстве. Перш за ўсё, гэта падрыхтоўка маладых пар да сужанства. Ёсць, вядома, трэба прапрацаваць некаторыя тэмы, дзе духоўная асоба не зусім кампетэнтная, можа і мае веды, але не мае вопыту, напрыклад, да? А чалавек, які прайшоў вось гэтыя курсы сямейнага жыцця, які жыве ў сям'і, мае дзяцей, на практыцы таксама рэалізуе вось гэтыя ўсе веды, якія здабывае, ён можа падзяліцца сваім вопытам больш кампетэнтна. Таксама дарадчыкі сямейнага жыцця могуць працаваць з рознымі групамі, напрыклад, залежных людзей, сузалежных людзей, дапамагаць як псіхолагі для розных сем'яў, якія, напрыклад, мнагадзетныя, ці маюць праблемы нейкія, ці, напрыклад, дзеці з асаблівасцямі нейкімі. Такія людзі з'яўляюцца вельмі добрай падтрымкай, дапамогай для духоўных асоб у такіх парафіях. Гэта асноўная мэта, гэта падтрымка святара на парафіі ў якасці дарадчыка у канкрэтных тэматыках. Так, дыплом школы сямейнага жыцця дае такую магчымасць выпускніку потым працаваць, дапамагаць у душпастырстве, але ж, вядома, у жыцці невялікі працэнт выпускнікоў, менавіта ідзе такой дарогай, большасць выпускнікоў цэняць гэтыя здабытыя веды, але захоўваюць іх для сябе і можа не маюць магчымасці дзяліцца, альбо можа няма таксама такой патрэбы часам на некаторых парафіях, а вельмі шкада, таму што тыя веды, которые выпускнікі здабываюць, яны вельмі карысныя. І я таксама, можа, звяртаюся, хацеў бы звярнуцца да святароў, да душпастыраў, калі ў вас ёсць у парафіі нейкія пэўныя асобы, якія б маглі б, напрыклад, вы бачыце ў іх патэнцыял, яны б маглі бы дапамагаць вам, то, калі ласка, падскажыце ім, што ёсць такая школа сямейнага жыцця, дайце ім эту магчымасць, а потым падтрымайце іх таксама, каб яны вам дапамагалі, бо сапраўды яны будуць вельмі добрай дапамогай для вас у вашым душпастырстве. Вось, а мы зараз распавядзём максімальна ўсё, што можна пра гэтую важную справу, для таго, каб кожны, хто паглядзець, змог для сябе ўсведаміць, патрэбна яму, хачу і пайсці у школу сямейнага жыцця. Колькі гадоў ужо вы існуеце?
Школа сямейнага жыцця існуе пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі. Рада па справах сям'і менавіта з'яўляецца заснавальнікам школы сямейнага жыцця ў Мінску, у Гродна таксама, і такі курс быў на пэўным этапе ў Лідзе. З 2012 года ў Мінску ўжо існуе гэтая школа. Працэс адбываецца 3 гады навучання. Раз у месяц ёсць з'езд на выходныя, субота, нядзеля. Звычайна гэта 3-я субота-нядзеля месяца. І на працягу 3 альбо 3,5 гадоў, у залежнасці ад абставін. Напрыклад, калі быў ковід, то вядома, што трошкі гэты працэс расцягнуўся. І на працягу гэтых гадоў ужо некалькі дзесяткаў студэнтаў, я не ведаю дакладна, але ўжо каля сотні студэнтаў выпускнікоў закончылі школу сямейнага жыцця, таму што першыя курсы, калі толькі паўстала школа сямейнага жыцця, то яны былі па 30, па 40 чалавек, вельмі вялікія курсы, вельмі шмат прайшло людзей праз школу сямейнага жыцця. Цяпер гэта ўжо намнога менш людзей, так курс каля 10 чалавек на курс прыходзіць, але мы таксама стараемся аб якасці, то есть каб гэты працэс не быў прерываны. Вядома, што ёсць абставіны, напрыклад, прыходзяць сямейныя людзі, хтосьці зацяжарыў, нарадзіў дзіця, это прерывае вучобу, але потым ёсць магчымасць зноў працягнуць такую вучобу, каб закончыць і здабыць адпаведныя веды. Гэта ўжо прагучала, але ці правільна я зразумела, што навучэнцамі, студэнтамі, слухачамі школы сямейнага жыцця пераважна з'яўляюцца людзі, якія таксама з'яўляюцца сужонкамі, так? Пераважна, але таксама шмат маладых дзяўчат і хлопцаў, якія яшчэ не маюць вопыту, сямейнага вопыту, і яны вось тут у школе сямейнага жыцця набіраюцца гэтага вопыту, каб можа пазбегнуць нейкіх памылак потым у сужанстве. Многія у працэсе навучання якраз выходзяць замуж і жэняцца, таксама такое адбываецца. То есть слухачамі гэтых курсаў з'яўляюцца зусім розныя людзі. Так як і маладыя асобы, студэнты, якія вось пасля школы дзесьці паралельна яшчэ вучацца, але таксама ёсць і вельмі сталыя студэнты, слухачы, якія ўжо горы вопыту за сабою, але яны ўсё роўна не баяцца, прыходзяць і вучацца, і нават не гледзячы на свой вопыт, часам негатыўны, але яны могуць потым дапамагаць другім людзям, сваім дзецям таксама, сваім унукам, правда? Таму што это ж таксама першымі вучнямі з'яўляюцца, можа, нашыя сем'і часам, да? Мы там маем такое добрае поле для таго, каб дзяліцца сваім вопытам, дзяліцца сваімі ведамі. Таму гэта тоже вялікая магчымасць. Калі мы кажам тоже пра студэнтаў, то гэта не толькі католікі, але таксама ёсць слухачы і іншых канфесій, ёсць і праваслаўныя, і пратэстанты ёсць таксама, да? Бо гэта вельмі карысныя веды, сапраўды, якія мала дзе можна набыць у Беларусі. Мы пачулі тое, што можа быць плюсам для паступлення, а што можа быць перашкодаю? Перашкодаю? Пры якіх умовах чалавек не можа стаць студэнтам школы сямейнага жыцця? У прынцыпе, пэўна, калі, можа, там чалавек не маральна паводзіў сябе, да, не як хрысціянін, сапраўды, калі б некая мэта была неадпаведная мэта яго навучання ў школе, то, канешне, ёсць праслухоўванне. Калі мы прымаем студэнтаў, то заўсёды ёсць такі уступны экзамен, які таксама складаецца з такого праслухоўвання. Кандыдата пытаюцца, для чаго яму, якая мэта яго паступлення ў школу, што б ён хацеў, ці для сябе, ці з правам выкладання потым у душпастырстве парафіяльным. То есть гэта таксама вельмі важна, з якой мэтай чалавек прыходзіць у школу сямейнага жыцця. І вось мы падышлі да той тэмы паступлення, якое якраз зараз ідзе гэты час падачы дакументаў, як мы гаворым, так?
Да якога часу можна падаць дакументы? Да, я ще хотів би, може, теж звернути увагу на сам процес вучоби. Абавязкова. Так, Давайте тому що, можна сказати, ну, про що кажуть на школі сімейного життя. Да? Не ведаю, може, Вікторія хотіла там пізніше задати питання, але давайте я вже... пойдем по вашим жаданням. Давайте теперь про то, Поки про я змест. просто не забывся. Так, давайте про змест, Да. конечно. Тем более, что вы были выкладчиком, так что... Я так само викладаю, да. Тому що програма школи сімейного життя складається з таких 3 блоків. Гэта блок психологічний, блок теологічний і блок юридичний. Тобто, відомо, психологічно-педагогічна, вот можем так назвать, там, где есть такие предметы, как психология, психодиагностика, развитие человека, то есть антропология, педагогика. Это предметы, які особливим чином дотичаться чоловіка, його розвиття від самого початку аж до кінця його життя. Блок теологічний так само складається з основних правдів віри, з моральної теології, з Святого Писання. Особливо підкреслюється тема сім'ї і суженства у Старим і Новим Заповіті. Це вельми актуальне питання, тому що де ми вчимося? Менавіта зі Святого Писання ми вчимося так само і набираємося в опиту нашого сімейного і суженського життя. Тому ось цей теологічний блок, він теж вельми важливий, як кандидат чи студент, який убирає у себе веди, каб ён теж меў такі хрысціянскі светапогляд, да, каб працуючы потым ці дзелячыся сваім вопытам, ён таксама з хрысціянскага пункту гледжання на гэта глядзеў, а не з таго, што часам вельмі часта сёння прапануе псіхалогія, да, ці педагогіка. Таму вось таксама кладзём увагу вялікую менавіта на хрысціянскую такую грунтоўную фармацыю. І калі ёсць у групе з іншай канфесіі, мы таксама кажам, як на это глядзяць там, праваслаўныя, як на это глядзяць пратэстанты, таму што это тоже важна, якія ёсць нюансы і розніцы у навучанні і падыходзе. І блок юридичны, это таксама кананічнае права, асабліва вось што датычыць сужанства, асабліва што датычыць сям'і, душпастырства, гэта таксама такі вельмі вялікі абшырны блок, які дае студэнту такія добрыя грунтоўныя веды у юрыдычным такім аспекце каталіцкага касцёла, кананічнага права. Хто выкладае? Выкладчыкі ў нас ёсць розныя, заўсёды это вельмі кампетэнтныя асобы. Мы стараемся сапраўды падбіраць такіх выкладчыкаў, якія маюць вопыт, маюць добрыя веды і у тых галінах, у якіх яны выкладаюць. Таму ёсць і духоўныя асобы, калі мы кажам пра тэалагічны бок, да, пра маральную тэалогію, але ёсць таксама светскія асобы, якія выкладаюць больш такія псіхалогія, педагогіка, справы звязаныя вось з гэтым блокам. Таму ёсць таксама і светскія асобы, і духоўныя асобы. А назовіце прадметы, якія будуць вывучаць. Ну вось я уже шмат прадметаў назваў, да, калі мы кажам там псіхалогія, псіхадыагностыка, потым педагогіка, антропологія, сямейнае жыццё у Святым Пісанні, Стары Новы Запавет, сям'я і сужанства, потым асноўныя праўды веры, маральная тэалогія, тэалогія і агульная маральная тэалогія, але таксама і такая паасобная біяэтыка, вось, да, ёсць. Потым пра сакраменты, пра сакраменталогія, кананічнае права, ну, ось такія асноўныя прадметы. Вы ўжо шмат гадоў з'яўляецеся яшчэ і выкладчыкам школы сямейнага жыцця, так? Да, я выкладаў асноўныя праўды веры, это значыць катэхізм, можна так сказаць, у асноўным, і сакраменталогію. То есть моя вось была роля, каб даць хрысціянскі погляд
на гэтыя справы, каб такі стварыўся просто светапогляд менавіта з хрысціянскага пункту гледжання. Ну і конечно розных такія вельмі шмат было пытанняў таких практычных, там пра хрост, там калі хрысціць, каго хрысціць, хто можа хрысціць, дзе хрысціць, да? Заўсёды чалавека таких практычных шмат пытанняў, тому что это... А самае смешнае пытанне можа было, якое вам задалі і вы здзівіліся або усміхнуліся? Мусіць, я так не успомню так адразу, можа у ходзе нашай размовы успомню, але пакуль так. Ну, вельмі шмат розных пытанняў, да. І там таксама з розным узроўнем падрыхтоўкі людзі прыходзяць, да. Хтосьці мае грунт, ужо, напрыклад, хадзіў там у нядзельную школу, пастаянна там чытае і мае веды, да. А ёсць такія студэнты, которые, калі это, напрыклад, старэйшыя асобы, яны ніколі не хадзілі ў нядзельную школу, да, толькі тое, што чулі ў касцёле, вядома, што для іх вельмі шмат такой новай інфармацыі яны здабываюць і адкрываюць, і гэта вельмі важна і цудоўна, што людзі хочуць набываць гэтыя веды, як губка ў сябе, просто всё, што кажаш, ім гэта ўсё цікава, да, і гэта вельмі важна, і калі ты бачыш такую зацікаўленасць, то тады вельмі лёгка выкладаць. Часам мы нават якую-нибудь тэму не можам дайсці да канца, тому што столькі пытанняў уже ад самага пачатку, што просто немагчыма рухацца далей. Але гэта файна, што ёсць такі дыалог, што студэнты пытаюцца, што яны цікавяцца, што сапраўды ты бачыш, што это не проста нейкія сухія веды, але гэта сапраўды тое, што ім у практыцы будзе вельмі карыснае. З ніжнім парогам, хутчэй за ўсё, зразумела, гэта павінен быць паўнагадовы чалавек, правда? 18 гадоў, да, і, канешне, пасля маючы сярэднюю адукацыю. Да. А вось верхні парог, ці ёсць гэты край? Пэўна, краю няма, але мне здаецца, што вось ёсць у нас адна студэнтка ўжо за 70 гадоў. То бок, дражэнькія, калі вы нават маеце гадоў троху за 70, вы можаце ўсё роўна паступіць у школу сямейнага жыцця, калі вы адчулі ў сабе гэтае памкненне. Так. За гэтыя гады, вось 13 гадоў, я налічыла, гэта Так, 13 з 12-го будзе, года, да? поток. Так, за гэтыя гады ці змяніліся неяк студэнты, якія да вас прыходзяць? Пэўна, змяніліся, таму што на пачатку больш было сем'ямі прыходзілі, вось менавіта асабліва... Муж і жонка? Муж і жонка, так. Было, наколькі я памятаю, былі это вялікія курсы, і вельмі часта, што менавіта муж з жонкай прыходзілі на гэтыя заняткі, і яны былі таксама вось накіраваныя, асабліва калі мы кажам пра метады планавання сям'і, да, пра распазнанне плоднасці, то вельмі важна, каб сапраўды не толькі адзін чалавек, не толькі жонка удзельнічала ў гэтым працэсе, але каб таксама муж разумеў, што адбываецца ў арганізме жонкі, і каб ён дапамагаў ёй у гэтым працэсе, яны разам проста маглі ісці да святасці менавіта ў сямейным жыцці. Цяпер уже мала сямейных пар прыходзіць, больш гэта жаночы калектыў, больш дзяўчаты, хлопцаў, наверно, цяпер зусім уже няма, да, цяпер зусім няма хлопцаў, але это важна. Хлопцы, я вас таксама заахвочваю, заклікаю, што вы не думаеце, што это справа толькі вось жанчыны і дзяўчыны, а гэта справа таксама і ваша. Муж, добры муж, это той, які дыхае аднымі лёгкімі са сваёй жонкай, які яе разумее добра, які таксама можа дапамагчы, падтрымаць, потому што вы будуеце адзін арганізм. У сям'ях это адзін арганізм, які павінен разам злажана працаваць. І калі вы будзеце на адной хвалі, то вам тада намнога лягчэй будзе пражыць сваё сумеснае жыццё. І, канешне, у выхаванні дзяцей гэта тоже датычыць. Не проста лягчэй, а я б сказала, што можна будаваць сужэнства, а можна будаваць шчаслівае сужэнства. Ну, так. І калі абодва разумеюць, што яны робяць, так, і для чаго, і якім чынам, то гэта, канешне,
нашмат прасцей, лягчэй і весялей. Але часам так бывае, конечно, я разумею, што вось калі жанчына едзе на гэтыя курсы, напрыклад, субота, нядзеля, часам з начлегам, напрыклад, прыязджаюць не з Мінску, а то хтосьці павінен з дзецьмі застацца. Это таксама вось тады муж, ёсць у мужа магчымасць такога актыўнага ўдзелу таксама ў выхаванні, да, ён тады застаецца з дзецьмі, ну, але ты жонка павінна перадаць тыя веды, которые атрымала, падзяліцца з мужам. Напэўна, гэта было бы правільна. Да. Таму мы заахвочваем маладых мужчынаў. Ідзіце ў школу сямейнага жыцця. А там яшчэ зможаце сабе знайсці жонку добрую вельмі жонку! І адразу падрыхтаваную да сямейнага жыцця. І файную, прыгожую каталічку, яшчэ падрыхтаваную да сямейнага жыцця. Заахвочваем маладых мужчынаў. Ну, таму што насамрэч і на парафіях вельмі, мабыць, файна, калі мужчына можа гаварыць з мужчынамі пра гэтыя важныя цноты сямейнага жыцця. Так, сапраўды, гэта вельмі важна. Ужо у вас вялікі досвед, і ўжо ёсць шмат выпускнікоў, і ёсць людзі, якія працуюць на парафіях. На жаль, сёння наша госця, якая выпускніца і працуе на парафіі, не змагла да нас завітаць у студыі, але отец Сергей, яна працуе у вас на парафіі, правда? Якраз нашы парафяне, мы так іх заахвочваем, і ёсць вось 3 цяпер студэнткі, ёсць некалькі выпускніц, якія вельмі актыўна дапамагаюць і ўдзельнічаюць у жыцці парафіі, менавіта таксама у дапамозе святарам, у падрыхтоўцы да сужанскага жыцця, таксама розныя размовы, дапамога, псіхалагічная дапамога. Троху больш канкрэтна, такія выпадкі, бо гэта агульна, а троху канкрэтна. Вось якраз сёння хацеў, каб прыехала са мной адна выпускніца, якая працуе, дапамагае нам у душпастры сістэме, але, на жаль, не склалася, яна намного больш бы расказала. Але перадусім яна дапамагае ў падрыхтоўцы сем'яў да шлюбу. Ёсць блок, там, дзе святар можа правесці, скажем, заняткі, падрыхтаваць з такого пункту гледжання хрысціянскага, зноў жа катэхеза такая, да, дзесьці падрыхтаваць да споведзі, да жыцця з сакраментамі, там, але ёсць такія пэўныя практычныя справы, як рэалізаваць гэтую святасць канкрэтна ў сямейным жыцці. Вядома, што тут не толькі веды патрэбныя, але патрэбны вопыт свой, калі чалавек ужо сам прайшоў пэўны этап, і ён можа сапраўды гэтым вопытам падзяліцца. І вось наша выпускніца якраз гэта вельмі цудоўна робяць, таму што яны самі з'яўляюцца мнагадзетнымі бацькамі, пабожнымі таксама, вядуць хрысціянскае жыццё, жывуць сакраментамі, і гэты вопыт могуць перадаць маладым людзям, якія толькі на парозе свайго супольнага сямейнага жыцця. І вядома, што адно, калі мы кажам дзесьці тэарэтычна, а другое, калі ты ведаеш і дзелішся гэтым практычна. Да? Асабліва, калі мы кажам пра метады планавання сям'і, пра метады распазнання плоднасці, калі ты можаш вывучыць графікі, там, зазубрыць іх, але калі ты іх не будзеш практыкаваць ў жыцці, на практыцы, то вядома, што гэта толькі будзе тэорыя. Да? Заўсёды ёсць некаторыя нюансы, которые трэба падкрэсліць менавіта з вопыту свайго сямейнага жыцця. Таму вось вельмі важна, што такія людзі ёсць і могуць дапамагаць святару. Гэта выклікае яшчэ больш даверу ў тых, хто іх слухае. Так, конечно. Таму што яны глядзяць, вось, у іх атрымалася, у нас таксама можа атрымацца. І файнае сужэнства, і шматдзетнасць, і планаванне сям'і, так? Да вас прыходзяць пары, і калі вы кажаце, што патрэбная падрыхтоўка да шлюбу, і мы вас накіроўваем. Вось да нас вы прыходзіце на катэхезу, а яшчэ мы запрашаем вас да сямейнага кансультанта. Як рэагуюць? Вельмі пазітыўна. Ніхто ніколі там не сказаў, навошта. Я канкрэтна кажу, што ёсць пэўныя пытанні, которые будзе вам некамфортна мяне слухаць, а мне таксама, я не маю кампетэнцыі і некамфортна будзе казаць пра пэўныя рэчы. Поэтому вось ёсць у нас сямейны кансультант, з якімі вы будзеце размаўляць пра гэтыя пытанні, прапрацоўваць іх. Чалавек, я адразу кажу, што гэта чалавек вось падрыхтаваны, католік, сам вядзе добрае сямейнае жыццё, мае вопыт таксама з выхавання дзяцей,
і вельмі пазітыўна і вельмі найважнейшае, што вельмі цэняць гэтыя заняткі. Часам, як я бачу, напрыклад, гэтыя заняткі на 3 гадзіны расцягваюцца. Вось яны ўвечары сустракаюцца і позна разыходзяцца. І як бы нават часам здаецца, што ім не хапае вот тых гадзін, якія разлічаны, што ім яшчэ хочацца як бы гэтыя веды здабыць. Это вельмі вельмі цудоўна. Гэта індывідуальная кансультацыя або некалькі пар? У нашай парафіі гэта індывідуальна, таму што не так шмат пар для сямейнага жыцця, там мы можам правесці індывідуальна. Гэта таксама вельмі добра, калі ёсць індывідуальна, таму што ты не становішся такім безлікавым, а у такіх кансультацыях, у такіх размовах выходзяць пэўныя справы, ўжо праблемы, якія ёсць у гэтай пары, якая рыхтуецца, якія могуць потым паўплываць негатыўна на іх сямейнае жыццё. Таму кансультант можа звярнуць на гэта увагу. Знаеце, напрыклад, залежнасць ад бацькоў, звыш такая гіпербалічная, да, ці там кансультант, напрыклад, бачыць, там, што недахоп пашаны адзін да аднаго, да, тоже это часамі ёсць. Часамі ёсць, што, напрыклад, дзяўчына мае такое вялікае ружовыя акуляры, да, альбо наадварот, альбо хлопец мае ружовыя акуляры такой закаханасці, але на самой справе там яшчэ да кахання і да сапраўднай такой сталасці вельмі далёка. І на гэта таксама трэба звярнуць увагу, бо часам мы збоку можам больш убачыць, чым людзі самі, калі вось сустракаюцца у захапленні. Да. І гэта вельмі важна, што кансультант можа трошкі правільна падказаць, накіраваць, да, гэту пару. Гэта падчас падрыхтоўкі да сямейнага жыцця. Вы яшчэ ўзгадалі, што магчыма звяртацца да сямейнага кансультанта ўжо падчас сужэнства, калі ўзнікаюць нейкія праблемы. У нашай культуры пакуль што гэта толькі пачынае пашырацца, і ўсё ж такі большасць, асабліва людзей сярэдняга старэйшага ўзросту, яны не шукаюць такой псіхалагічна хрысціянскай дапамогі. А ці ўжо ёсць такая практыка у вашых сярод вашых выпускнікоў, можа быць, ці звяртаюцца да іх па кансультацыю ўжо сямейныя пары, якія ў сужэнстве, можа, не адзін год? На самой справе так, ёсць. Па-першае, што калі, напрыклад, хтосьці рыхтаваўся ў гэтага кансультанта, то ён уже ведае яго і можа заўсёды звярнуцца аб дапамозе ўжо на працягу свайго сямейнага жыцця. Але часам ёсць моманты, калі мы таксама накіроўваем. Хтосьці прыходзіць з нейкай праблемай, якой у мяне няма кампетэнцыі, каб яму дапамагчы ў гэтай праблеме, я тады накіроўваю да сямейнага кансультанта і звяртаюцца, і сапраўды можна вырашыць проста шмат пытанняў, нават не ідучы там да прафесіянальнага псіхолага, таму што кансультанты таксама праходзяць вельмі грунтоўную падрыхтоўку псіхолага, псіхааналітыкі, да, псіхааналізу, таму яны прафесійна могуць і з кампетэнцыяй адказаць на гэтыя пытанні розныя, дапамагчы. І для нас, хрысціян, важна, што гэта адчуванне бяспекі, таму што гэта будзе псіхолаг, сямейны кансультант, які таксама хрысціянін. І яго падказкі не будуць супярэчыць нашаму светапогляду. Да, это вельмі важна. Час ляціць так незаўважна, што ў нас застаецца яго зусім не шмат. Але мы абавязкова павінны агучыць, што трэба, каб стаць студэнтам, якія тэрміны паступлення. Там на сайце katolikminsk.by і сайт «Каталіцкі веснік» вы можете знайсці ўсю інфармацыю пра паступленне, набор у школу сямейнага жыцця на гэты год. Да 20 кастрычніка мы будзем прымаць дакументы, таму што менавіта там 19-20 кастрычніка першы з'езд будзе, бо школа пачынаецца з кастрычніка, 3 субота, нядзеля месяца. І да гэтага часу, калі ласка, звяртайцеся па нумарах тэлефону, якія пададзеныя на сайце, што трэба з сабой падрыхтаваць. Перш за ўсё, там ёсць пералік дакументаў, якія патрэбныя. Калі вы з'яўляецеся вернікам каталіцкага веравызнання, вам трэба ўзяць характарыстыку альбо рэкамендацыю ад вашага ксяндза пробашча.
што ён ведае вас, што вы з'яўляецеся католікам, што вы паводзіце маральнае жыццё, што вы прыступаеце да сакраментаў. Ну, ксёндз-пробашч павінен ведаць, як напісаць такую рэкамендацыю і характарыстыку. А таксама іншыя дакументы, фотаздымкі, копіі сваіх дакументаў асабістых, каб пацвердзіць вашу асобу і таксама вашу адукацыю, што вы закончылі сярэднюю школу. І, калі ласка, тэлефануйце па тэлефонах, і можна індывідуальна проста дамаўляцца на канкрэтную гадзіну. Сёння о 12 гадзіне якраз прыедзе да мяне кандыдатка з дакументамі. Чалавек прывозіць дакументы і трапляе на сумов'е? На сумове, так. Святар, альбо я, альбо іншы святар размаўляе пра то, што мы казалі, пра мэты, для чаго хоча чалавек паступіць у школу сямейнага жыцця, адказвае на нейкія практычныя пытанні, якія могуць ужо на пачатку ўзнікаць, і так адбываецца сумоўе. Да 20 кастрычніка вы маеце ўсе шансы стаць навучэнцам школы сямейнага жыцця, задаць усе свае пытанні. Можаце, тут невялікі пакет дакументаў, іх таксама... Невялікі, да. І яшчэ хацеў сказаць, што заняткі адбываюцца на базе парафіі Божага Цела, вуліца Герасіменкі, 6, у горадзе Мінску. Так, гэта таксама я хацела задаць гэтае пытанне, а яшчэ да яго вось якое. Калі чалавек іншагародні, ён прыязджае ў Мінск, ці ёсць магчымасць недзе спыніцца, або яму самому трэба шукаць месца? Калі ёсць магчымасць самому, то лепей самі пашукайце, але калі ўжо зусім няма, то можам даць такую магчымасць, толькі яна абмежаваная проста. Так што таксама гэта бярыце пад увагу, проста агучвайце адразу ўсе свае пытанні. Я яшчэ раз хочу вас папрасіць запрасіць студэнтаў і таксама заклікаць святароў заахвоціць сваіх парафіян. Да, гэта вельмі важна. Святары, я вас в першую чаргу заахвочваю, заклікаю прысылаць, падказваць сваім парафіянам пра гэту школу сямейнага жыцця. Гэта вельмі важная ініцыятыва, дапамагае сапраўды чалавеку развівацца і асабіста, але потым дзяліцца сваімі ведамі у вашых парафіях. А вас, дарагія кандыдаты ці слухачы, якія сёння пачулі, можа, першы раз пра школу сямейнага жыцця, падумайце. Можа, сапраўды вы зможаце, і для вас это будзе вельмі карысна, і вас заахвочваю не баяцца, даць сабе шанс таксама развівацца, не гледзячы на ваш узрост, не гледзячы на вашае становішча сямейнае. Прыходзьце, будзем разам ісці да святасці. Дзякуй вялікі, отец Сергей, што сёння завіталі да нас у студыю з такой грунтоўнай цікавай размовай. Я спадзяюся, што мы яшчэ сустрэнемся са студэнтамі-навучэнцамі школы сямейнага жыцця, і гэтую ідэю ўжо маю ў сваёй галаве. Дзякуй. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечны. Амен.